Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А сёння мы будзем абмяркоўваць сход, яго выніковасць і ўвогуле падводзіць вынікі працы за месяц. Сёння у мяне будуць два суразмоўцы, праўда, адзін яшчэ не дайшоў. Старшыня сходу народных дэлегатаў, дыпламат Ігор Ляшчэня абяцаўся забегчы праз некалькі хвілінаў, але чакаць не будзем і пачнем размову з дэлегатам сходу, лидером компании «Говори правду» Андреем Дмитриевым. Добрый день, Андрей. Прывітанне. Андрей, яшчэ до таго, вот як толькі пачалося вылучэнне дэлегатаў на сход, да мяне неяк падышоў на адным мерапрыемстве адзін такі чалавек, ну, скажем так, не просто з вуліцы, да палітыкі мае сур'ёзнае дачыненне, партыец, вылучаўся дэпутаты некалькі разоў і кажа: слухай, мяне тут мае выбаршчыкі умоўна сказалі, ідзі і ты зарэгіструйся на сход, а я ніяк не магу разабрацца, а для чаго ён, што гэта такое. Месяц папрацаваўшы, вот ты нарэшце разабраўся, для чаго гэты сход, можа ён што-небудзь вырашаць? Вядома ж, можа, і мне падаецца, што адразу было зразумела, для чаго гэты сход для таго, каб мы сёння арганізоўваліся ўнутры грамадства тых, хто знаходзіцца тут у Беларусі найперш, і працавалі з грамадствам па розных пытаннях, аб'ядноўваючы гэта ўсё разам, так і разам такім чынам дапамагаючы людзям рабіць вот гэты кожны дзень крок наперад. Таму многам падзадачаў, так, сход уже вызначыў, што галоўная мэта, безумоўна, пераадоленне палітычнага крызісу, але як гэта зрабіць? Перамовы з уладамі. Тут ёсць, па-першае, ўжо каардынацыйная рада, якая пра гэта кажа, але зразумела, што пакуль што ўлады на гэтай перамовы ісці не збіраюцца. Але пры гэтым трэба рыхтаваць грамадства да пераменаў і рыхтавацца самім да іх. І вось сход — гэта выдатная магчымасць. І другая рэч, якая, мне падаецца, важная разумець пра сход, што сход — гэта пакуль што першы такі інстытут, калі можна так сказаць, які быў створаны самімі грамадзянамі праз выбары. То бок я не сам прыйшоў, сказаў: вось я такі добры Андрей Дмитрыев, да, буду тут разам з вами, а мяне абралі. І я зараз на сувязі з выбаршчыкамі. Абралі і дэпутатаў мясцовых саветаў, і ці палаты прадстаўнікоў, яны кажуць, што іх абіраюць нібыта. Як працэс абрання быў? Що ж таки прыйшоў да сваіх умоўных выбаршчыкаў Андрей Дмитрыев і сказаў: хлопцы, дзяўчаты, тут такая ініцыятыва, сход, давайте вось мяне вылучыце, абярыце туды, калі абярэце. Альбо яны позвонили и сказали: Андрей, а ты ведаешь, вот тут такое вот адбываецца, чаму ты яшчэ не там? Нет, я, дарэчы, прыйшоў сам, бо я ведаў пра гэту ініцыятыву яшчэ да таго, як яна стартанула, і мы яе абмяркоўвалі, і ў тым ліку з тэхнічнай каманды, якая ўсё гэта рабіла. І я вельмі перажываў за гэту ініцыятыву і перажываю, бо для мяне гэта сапраўды унікальная ініцыятыва, калі людзі самі абіраюць сваіх прадстаўнікоў. І гэта такая, ведаеце, важна і зараз, бо я лічу, што трэба будаваць дэмакратыю не адкладваючы гэта на пасля. Вось калі-небудзь там Лукашенко сыдзе, і мы пачнем. Трэба гэта рабіць зараз. І другое, гэта мне падаецца важным, што гэта такая ініцыятыва доўгатэрміновая, што нават калі зменіцца Лукашенко, нават калі зменіцца вся сістэма, усё роўна вось гэты інструмент электроннай дэмакратыі, дзе людзі могуць мець сваіх прадстаўнікоў, мець адкрытую пляцоўку, гэта добра. І ведаеш, мне падаецца, добрыя тэмы. Напрыклад, мы зараз кожныя 2 тыдні збіраецца сесія. Яна транслюецца ў YouTube. Кожны можа глядзець, задаваць пытанні. Я 20 год... Своя авальная зала у вас ёсць? У Зуме. Ведаеш, зараз все авальныя залі, яны зумавыя. Але я нагадаю, што, напрыклад, колькі існуе «Говори правду», колькі мы бадаемся з палатай прадстаўнікоў, яны арганізавалі онлайн-трансляцыю, што яны там абмяркоўваюць. Зараз, дарэчы, гэта вельмі важны момант, бо яны збіраюцца прымаць там і супраць замежных агентаў законы і шмат чаго іншага, так? Але гэтага не могуць зарганізаваць. А тут гэта зладжана за, што называецца, 2 хвіліны, умоўна кажучы. І вось гэта іншы падыход да палітыкі, які дэманструецца штодня. Мне гэта падаецца вельмі важным. І на зараз, і на будучыню.
Тым не менш, вось вы ўжо таксама называеце гэта ўсё наша першая сесія, вот як у палаце прадстаўнікоў, да? Вот, ну, так, такія ўжо пачаліся вот, фармалізмы, да. Ну, вот так, значит, прасцей. Мне, дарэчы, вельмі падабаецца, што сход яшчэ не так залежыць ад людзей, бо зараз на год абраны дэлегаты, і праз год будуць новыя выбары. Так, і ну, просто гэтыя людзі могуць не прайсці, і сход гэта будуць цалкам іншыя людзі, можа быць з іншымі меркаваннямі, і гэта таксама вырашае яшчэ адну праблему беларускай палітыкі, якая ёсць па абодва бакі, давайте будзем шчырамі, да? Гэта незмяняемасць, так мовіць. Таму я лічу, што добрая сапраўды ініцыятыва, а ініцыятыва арыентаваная сюды на грамадства зараз, тут і цяпер, і безумоўна я спадзяюся, што гэта ініцыятыва будзе мець і пэўныя пазіцыі і дапамагаць людзям іх, скажем так, да іх падыходзіць, да, і выпрацоўваць, і другое, што ўсё ж такі гэта будуць і сапраўдныя грамадзянскія кампаніі на розных узроўнях, таксама якія будуць дапамагаць у канкрэтных інтарэсах людзям іх прасоўваць, аб'ядноўвацца і разам ісці наперад. Тым не менш, Андрей, вот мне ўсё ж таки цікава, ты лідар кампаніі, гавары праўду, у вас там ёсць шмат сваёй працы, шмат ініцыятыў, там кожны можна, конечно, по-рознаму ставіцца і да кампаніі, і да вас, але я ведаю, што ініцыятыў у вас шмат на розных узроўнях, вы там нешта спрабуеце, сыходзячы з рэчаіснасці, рабіць. У той же час ты і там працуеш над тым, каб партыю стварыць. Навошта табе яшчэ і сход? Ну, па-першае, не трэба да нас ставіцца по-рознаму. Я думаю, што сёння все, што мы робім, гэта добрыя рэчы, трэба ў гэтым дапамагаць, калі вы можаце дапамагаць. Па-другое, ёсць рэчы, якія сёння не можа зрабіць ні адна партыя, ні адна арганізацыя паасобку. Яны вымагаюць адб'яднання. Вось гэтага нехня надпартыйнага, нават у пэўным сэнсе надпалітычнага. Бо трэба зразумець, напрыклад, заўтра, калі будуць, напрыклад, абвешаны выбары на сход, па нейкай акрузе можа пайсці сябра Белай Русі, той же самы Давыдзька, і калі ён сапраўды атрымае там большасць галасоў, ён будзе абраны і будзе мець магчымасць выказвацца. І мне гэта таксама вельмі важна, што гэта не проста, ведаеш, такая яшчэ адна апазіцыйная структура. Гэта структура, якая па сутнасці створана, каб людзі вучыліся дамаўляцца, шукаць кампрамісы, кансэнсусы, слухаць адзін аднога. І я думаю, што тут у нас, зразумела, там прынцыповыя супрацьлеглыя бачанні, напрыклад, з Лукашэнкам. Для яго сёння ўлада і дзяржава гэта інструмент прымусу. Да, давайте зробім усім, як мы лічым добра. А як это для астатніх, неважна. Сход – гэта іншы падыход да палітыкі і дзяржавы. Мы бачым дзяржаву як інструмент для узгаднення інтарэсаў розных грамадзянаў, да? Для знаходжання тых рашэнняў, якія будуць сапраўды прынятыя імі. І вось, думаю, што таму сход важны, таму трэба сюды ісці. І я думаю, што шмат ініцыятыў, якія робяць гавары праўды, мы будзем рабіць тут разам і на сходзе. І яны ўжо не будуць ад гавары праўды, а будуць вось ад гэтай супольнасці. 151 дэлегат. Чаму менавіта 151? Бо менавіта столькі дэлегатаў вылучаецца больш, а менавіта столькі дэлегатаў былі абраны. Пэўная колькасць акругаў яшчэ засталася не закрытай. Так, і я думаю, што бліжэйшым часам будуць абвешчаны і да выбары па незакрытых акругах. Вось, тут, я думаю, гэта здарылася чаму? Бо я думаю, што людзі, якія задумывалі тэхнічна сход, яны, канешне, арыентаваліся на, умоўна кажучы, падзеі жніўня, верасня, кастрычніка, калі толькі што скажы, у цябе адразу 5000 перад табою. Зараз сітуацыя, безумоўна, істотна змянілася. Мы бачым і той страх, які пануе сёння, і шмат у чым ён апраўданы цалкам. Так? І мы бачым, што людзі спрабуюць сачыць за палітыкай, але не заўсёды ўжо так лёгка гатовы вступаць у гэта. Вось, таму будуць да выбары, і павінна быць 328 па задуме арганізатараў, але я думаю, што нам яшчэ прыйдзецца гэта разглядаць. І ўсё ж такі на сёння сход гэта, у нас жа ў краіне фактычна ўсяго па два. Вот, 2 саюза журналістаў, 2 саюза пісьменнікаў. Можна сказаць, што гэта ўсё ж такі другая альтэрнатыўная палата прадстаўнікоў, ці это другі Мінгарсавет? Ведаеш, мне не падабаецца так параўноўваць, но, па-першае, каб і нельга было пасля тут
прычапіць гэта да нейкай крымінальнай справы, да, што вы тут падмяняеце дзейнасць органаў. І, дарэчы, у статуце схода запісана, што сход не падмяняе прывітанне. Сход не падмяняе дзейнасць дзяржаўных органаў. Але, безумоўна, тыя практыкі, якія зараз назапашваюцца праз працу схода і размоў, і, ведаеце, мы тут месяц размаўлялі, як увогуле гэта арганізаваць гэтую працу, я ўпэўнены, што ў вольнай Беларусі яны будуць выкарыстаны і будуць вельмі карыснымі для арганізацыі працы рэальна адкрытых для грамадства і мясцовых органаў улады і палаты прадстаўнікоў. Нарэшце до нас долучыўся старшыня схода народных дэлегатаў, дыпламат Игорь Ляшчэня. Добрый день, спадар Игорь. День добрый. Ну что ж, сейчас продемонстрируем реальное двуязычие. Хоть когда-то две мовы будут на равных, да? Ну, хоть так, да. Я даў загаловак да анонса нашага эфира такі, што здолеў зрабіць альтэрнатыўная палата прадстаўнікоў сход, і мне тут уже пишуць: вынік ужо ёсць. Игорь Ляшчэня з'явіўся ў перадачы «Азаронка» на фоне віселіцы. Ждем такога ж пасажа ў бок Андрэя Дмітрова і Максима Багрыцова. Дарэчы, першае, як вы поставіліся да такой пиар-кампании? Знаете, очень символично. Дело в том, что вчера вечером только-только на своих ресурсах, телеграм-канале и на Фейсбуке разместил свое видение азбуки схода. Что это такое, сделав упор на том, что наша цель – это урегулирование политического кризиса путем переговоров. Только я разместил, и тут как-то вот... Но я это не отношу к сходу, я думаю, здесь это все личное, но, конечно, совпадение очень символическое. Моя позиция ясна. Это полноценная политическая реклама. По-моему, во время предвыборных кампаний, вот Андрей лучше знает. А вы уже распочали предвыборную кампанию? Нет, это я развиваю образное мышление. Что вот я посчитал, сколько минут господин Азаренок мне уделил, там почти 7 минут. И, по-моему, вот, когда у нас кандидаты в депутаты и в президенты получают свой телелимит на телебачении, вот эти самые 7 минут, наверное, там и появляются. То есть это и очень интересный пиар. Меня поставили в один ряд с Борисом Николаевичем Ельциным и с Эдуардом Вросовичем Шеварднадзе. Я, конечно, надеюсь, что товарищи в Москве обратят внимание. Они же верят только государственной пропаганде. А у нас согласовано все. Если государственный пропагандист сказал, что Лещение – это фигура уровня Бориса Николаевича Ельцина, ну, значит, надо как-то прислушиваться. Спадар Игорь, вы так осторожнее, а то яны вам яшчэ рахунок выставіць за рекламу в прайм-тайм. Але я б хацеў са свайго боку, дарэчы, падтрымаць спадара Ігора, бо, безумоўна, тое, што зараз адбываецца на дзяржаўных тэлеканалах і ў тым ліку вы зараз у бок спадара Ігора, гэта просто непрымальна. І гэта супраць усялякіх стандартаў, гэта супраць усялякай маралі, і мне падаецца, што з аднаго боку, канешне, гэта такое прызнанне, як бы, да, але сумна, што у нас у Беларусі прызнанне ты атрымоўваеш такім чынам, так, бо спадар Ігор, безумоўна, варты іншага прызнання. Ну, супраць таго і змагаемся, да? Ну, бачыш, трэба ж мець пэўную адвагу, каб вот супраць стандартаў пайсці смела так. Ну, а чалавек мае медаль за отвагу, так что ж, так и яму и стяг, как говорится. Я думаю, это новый вид медали. За отвагу при общении с протестующими под надзором ОМОНа. Это очень своеобразный, наверное, новый вид медали. Я тут, вот, покуль вас не было, спадар Игорь, Андрею пытанне задаваў, ці можна сказаць, што сход гэта такая, ну, скажем так, альтэрнатыва палаце прадстаўнікоў. Мне ў адказ пішуць, што не альтэрнатыўная палата прадстаўнікоў, а дыалогавая пляцоўка, маўляў, гэтымі фармулёўкамі вядучы падстаўляе людзей намерана. Не спрабаваў падставіць людзей намерана, але ўсё ж таки, калі вот браць гэтае пытанне, сход гэта ўсё ж таки вот по-вашаму, вот як дыпламат, скажите мне, что гэта? Сход – это группа делегатов, которые избраны народом путем виртуального голосования, и это диалоговая площадка. Понимаете, где собака зарыта? Дело в том, что сход – это принципиально новое явление, да? То есть у нас появилось что-то в виртуальном пространстве. Люди реальные, вот реальное Лещение и реальный Озаренок.
ему делает рекламу, вещи обсуждаем вполне реальные, но мы сидим себе в виртуальном пространстве, ничего не нарушаем. То есть и здесь есть два нюанса. Первое, что человек пытается что-то новое соотнести с тем, что он знает. Да? Срабатывает стереотип. Парламент, да? Если стереотип не срабатывает, идет некая настороженность, которую я чувствовал, когда вот встречался с людьми, где-то активистами, говорю, вот я выдвинулся кандидатом в сход, меня поинтересовались, сколько с меня информации взяли, говорю, много. И на полном серьезе, да это же КГБ там делает списки, выявляет активистов, чтобы держать их под контролем. То есть это есть такая судьба у чего-то нового, независимого. И я думаю, это, к сожалению, прогулял. Не слышал, что говорил Андрей, но это в самом деле уникальная диалоговая площадка. Мы можем, вот есть у нас какая-то наша градация, мы насчитали там 6 характеристик, 5 характеристик. То есть фактически любой. Господин Лукашенко может стать делегатом схода, если выдвинется, если его изберут. Господин, ой, фамилии какие выучиваю, Петр Петровский, выучил такие, да, от Белой Руси. Еще кто-то, да ради бога. Ведь смотрите, 150 человек, да, это неравнодушная часть общества, но это 150 мнений. Уже вот здесь выработать какой-то консенсус, извините, если тут с палатой представителей можно сравнить только в одном, когда есть 110 человек и есть одно мнение, и то спущенное сверху. Но вот здесь сравнивать можно. Где легче, где сложнее. Ну что ж, и Лукашенко, и Петровский, вот так вот, гляди, спадар яшчэ не договорится, что и Дермант может стать делегатом сходу, но але тым не меньше. Если его изберут. Я чаму акцентаваў увагу на тым, все ж таки, каб вы патлумачылі, что такое сапраўды сход, потому что и люди вось таксама пишут, вельмі мало рекламы ў соцсетках, про сход объективно мало кто ведае, таму я и хотел, каб вы растлумачылі, что такое сход. Тым не меньше, вот месяц працы. Можете, давайте вот Дмитрию, паколькі ён тут шмат 10 хвілінаў бесперапынна і так вяшчаў, таму спадар Ігор, вот вы як старшыня схода народных дэлегатаў можете сказать, мы за гэты месяц и по пунктах вот на 5 сторонок что зрабілі? Вот чым можете похвалиться? Ну, за месяц, во-первых, сход понял, что это такое, поняли делегаты. Ну, нарешті, и делегаты. Подождите, опять-таки. В школе, покуль толмачили. Нет, подождите, еще раз. Виртуальная новая структура, и многие, избираясь, реально вот рисовали перед собой некий парламент. Мы вот сейчас закон разработаем какой-то, да, мы начали обсуждать актуальные вопросы. Мы сделали нашу визитную карточку. Я не знаю, надеюсь, она появилась сегодня на наших ресурсах обращения схода к белорусам. Мы сделали призыв к общественно-политическим силам начать диалог, определили цель, задачи, у нас есть темы. Понимаете, на чем, да, я бы немножко иначе сказал, что сход может сделать. Да, вот нас 150 человек, да, со временем мы будем доизбираться. Хорошо, нас будет 300 человек. Но в любом случае, какие бы мы ни были 300 человек активные, мы можем влиять на ситуацию. Да, у нас есть уникальные качества, благодаря которым мы можем влиять. Если надо, повторю, я уверен, Андрей их сказал. Если мы будем в состоянии, а мы будем в состоянии либо стать местом диалога, либо выдвигать некие общественные инициативы, которые могут встряхнуть общество. Почему не было рекламы схода? Реклама схода – это очень, кстати, хороший показатель. Что не было рекламы, было в молчании СМИ. Предлагаю посмотреть новыми глазами. Не было потому, что сход никому не принадлежит, ни к одной политической силе не относится, и никто его не лоббировал. Если бы он ассоциировался с одной стороной, с другой стороной, скажем так, общественного противостояния, с какой-то политической силой, то те, ну, журналисты что же люди? Те СМИ, те журналисты, которые так или иначе считают правильным делать акценты на этих силах, то все, что связано с сходом, как горячие пирожки бы разошлось. А так появилось что-то непонятное, за которым ничто не стоит. Поэтому не было никакого освещения. И это очень хороший признак. Поэтому, я думаю, мы сейчас будем
о себе заявлять. У нас начинаются слушания, мы начнем слушания с представителями различных политических сил. Посмотрим. На этой неделе, я думаю, у нас что-то появится. Не буду делать анонсов, есть договоренность. Мы оформились. Есть председатель, есть секретарь, есть цели, есть задачи, потому что, поверьте, вот этот диалог в виртуальном пространстве – это очень специфическая часть. Хорошо всех собрать в один зал, да? А здесь, когда смотришь чат, приходишь каждый день, там 500 сообщений, это достаточно специфическая вещь. Но мы определились, кто мы, что мы хотим. То есть у нас есть серия целей. Ключевая цель, как результирующая урегулирование политического кризиса путем переговоров. И у нас есть наши уникальные вещи. Это надпартийность, открытость, за каждым стоят, пусть немного, но реальные избиратели, это обратная связь и с ними, и со всеми людьми. Будучи надпартийными, мы, тем не менее, у нас есть представители различных политических сил, у нас будет действовать система рейтинговая оценки, сход может работать и как социальная площадка, и как площадка диалога и оценки позиций, возможностей других политических сил. То есть, в принципе, мы можем влиять, вынося на общество идеи и консолидируя общество. Вот в этом наша сила. Мы нейтральный, мы надпартийный, мы, надеюсь, и очень долго легальный, потому что специфика схода в том, что его вот форма виртуальная, ни один закон не нарушается. Но мы же не местное собрание, мы не республиканское собрание, мы не орган госвласти. И любой вопрос, который мы будем рассматривать, там, или рассматриваем там, местный, или там, ситуацию с аккумуляторным заводом в Бресте, или вопрос шахтерских шахтеров, или какой-то вопрос с бюджетом местным, его продолжение, одна из его результирующих, это все равно предложение, позиция, предложение что-то сделать, изменить в стране, которое идет и к общественным организациям, и к людям, и к органам власти на всех уровнях. Так что вот такая ситуация. Крыху не по тэме, але я подвяду яго гэтае пытанне. Ці галасавалі Ігор Ляшчэня і Андрэй Змітрыеў за прапанову о дыялоге на пляцоўцы «Голас»? Да? Не? Да. Не, так развели руками, так голосовал. А ну, конечно. Проголосовали. И я зараз... Мне падаецца, что гэта ж, ведаеце, дарэчы, і гэта таксама ідэалогія схода, да? Что трэба сёння вот падтрымоўваць адзін аднога ва ўсім, што мы робім, што накіроўваецца на перамогу. Можна крытыкаваць, дарэчы, можна казаць там свае пагрозы і нязгоду, але пры гэтым падтрымоўваць. А калі гэта становіцца ладдзёй роспачы, так, калі людзі выносяць гэты ссор і пачынаюць на гэтым зарабляць, гэты людзі працуюць фактычна на тое, каб сітуацыя захавалася і пагаршалася. Таму я шмат за апошнія месяцы падтрымаў рэчы, якія з чымсьці я быў там не згодны, але я лічу, што ўсё роўна лепш, каб яны былі, каб мы гэта рабілі, чым каб гэтага не было, і мы чакалі некага ідэальнага рашэння, так, які там все адразу зменіць. Не бывае такога і не будзе, да? Каб кроліка дастаць з шляпы, кроліка павінны нехта туды пакласці. Вось мы не фокуснікі, мы грамадзяне, якія хочуць, каб Беларусь была нарэшце вольнай, незалежнай, прававой краінай, а для гэтага штодня трэба працаваць і падтрымоўваць у тых, кто робіць у гэтым же накірунку свою справу. Я хотел бы здесь добавить, что если принципиально смотреть, то любая инициатива, которая направлена на то, чтобы граждане Беларуси выразили свое мнение, чтобы это мнение как-то было услышано, чтобы оно было реализовано. Вот столько людей, столько человек высказались, особенно когда речь идет за такие актуальные вещи, как переговоры, диалог, урегулирование. Любая такая инициатива в принципе, заслуживает одобрения и поддержки. Дальше уже идут нюансы. Кто, что, как, почему. Но, наверное, надо концентрироваться на главном. Тем более, видите, у нас нет статистики. Не господину же Мусиенко нам доверять. Но та статистика, которая была, там хаоса, стопения, кто-то, по-моему... Я не знаю, было ли это у Вардаматского, но Четом Хаусова стопени точно. Сколько опросов было, всегда 70% опрошенных говорили, да, должен быть диалог, да, надо решать путем диалога. То есть вот это константа, это то, что должно быть.
Вось я ад гэтага пытання пра галасаванне на голасе і да дыялога. Як вядома, асноўная так мэта гэтага галасавання, каб потым падштурхнуць ці прымусіць рэжым да перамоваў. У вас таксама галоўная мэта зараз, прынамсі першай сесіі сходу, як я прачытаў, гэта ўсё ж такі знайсці праз перамовы нейкае такое магчымасць вырашэння пераадольвання палітычнага крызісу. Калі пра тое, якія будуць перамовы там па выніках галасавання голаса, яшчэ цяжка нешта казаць, наколькі я разумею, у вас ёсць канкрэтныя прапановы і ўжо канкрэтныя крокі, як все ж таки пераадольваць. Вы там уже запрасілі да дыялогу прадстаўнікоў і дзяржаўных структур і ўсіх астатніх. Вот больш падрабязна пра гэты момант і пра тое, ці атрымалі які-нибудь адказ. Есть, то есть приглашение, призыв был только не так давно направлен, есть первый ответ. Я говорю, вот на этой неделе у нас будут первые публичные слушания, не буду их просвещать, а то, что интерес пропадет. То есть есть первые ответы. А ответы насчет того, что будет. Будут слушания, будет начало диалога. Ответы, что делать, я думаю, можно все-таки дать по итогам вот всех этих слушаний, по итогам того, что будет. Потому что у нас все-таки есть эта нейтральность, есть уникальный характер. Я думаю, мы можем все-таки стать вот такой оптимальной площадкой. Поэтому давайте пройдем все-таки этот путь. У ідэале, як вы от бачыце гэты працэс перамоваў па пераадольванню палітычнага крызіса? Вы накіравалі свае звароты, там, скажем, адміністрацыю прэзідэнта, палату прадстаўнікоў, там іншыя дзяржаўныя структуры. І як вам бачыцца? Ну вот сход это ўсё ж такі віртуальныя паседжанні, што да вас далучаецца, ну я не ведаю, там ад адміністрацыі прэзідэнта Качанова, ад палаты прадстаўнікоў Андрэйченка, Макей, там ад следчага камітэта хто-небудзь там яшчэ, і вы ўсе разам пачынаеце ў зуме вырашаць, як нам пераадолець палітычны крызіс. Вот ці ідэал. Да, я думаю, что як бы ад следчага камітэта не трэба, дзякую. Да. Але мне падаецца, што тут ёсць некалькі момантаў важных. Першае, гэта ўсё ж такі больш шырокае разуменне перамоваў, я думаю, наша. І што гэтыя перамовы патрэбны не толькі з уладамі, а і ўнутры грамадства таксама. І зараз вось той фокус, які магчымы, які сапраўды можа даць плён і вынік, гэта перамовы ўнутры грамадства за кошт правядзення рознага кшталту грамадзянскай кампаніі, прасоўванне інтарэсаў, выкрышталізацыі інтарэсаў, а таксама гэта перамовы з рознымі палітычнымі сіламі, калі яны прыходзяць, кажуць пра нешта свае, а мы забяспечваем гэтую зваротную сувязь з грамадзянамі, ацэнку і пасля робім такую пэўную мапу вось гэтых шляхоў. Тое, што тычыцца ўладаў, то давайте будзем шырамі. Мы ўсе бачым, у якім стане сёння ўлада. І тут разлічваць, што вы зараз прыбягуць усе тыя, каго ты назваў, ну, было б не толькі наіўна, але нават, я б сказаў, неправільна. Але задача ж якая? Задача трымаць дзверы адчыненымі. Задача заўсёды казаць, глядзіце, вось ёсць пляцоўка надпартыйная, надпалітычная, пляцоўка, дзе розныя людзі з рознымі поглядамі. І тут ужо ідзе дыялог пра будучыню Беларусі. Ён адбываецца паміж зноў-такі людзьмі з рознымі поглядамі. Бо нават мы зараз гэты месяц вывучылі, што 151 чалавек быццам бы ўсе за перамены, а як тычыцца пэўнага пытання, так погляды вельмі розныя. І гэтыя дзверы адчынены і для вас. Як толькі вы будете гатовы імі скарыстацца, вы гэта можете зрабіць. І мы зараз выпрацоўваем фарматы, як можна зрабіць. Вось тыя слуханні, якія будуць у нас заўтра, так, яны якраз такі з'яўляюцца напрацоўкай такого фармата, пра што ты запытваеш. Але ж гэта нельга прыдумаць з галавы, да? Ты прыдумляеш нешта, практыкуеш, разумееш, што працуе, што не працуе, і ў выніку выпрацоўваеш механізм, які ўжо можа быць прыдатны і для больш, ну, я так мовіць, скажем так, сур'ёзнай можа быць пляцоўкі. Але сапраўды зараз грамадства гэта галоўны фокус. Нам трэба не згубіць беларусаў, якія прыйшлі ў палітыкі мінулым годам з-за каранавірусу, з-за выбараў, з-за незгоды з гвалтам, каб яны пабачылі, вось ёсць тыя, хто прадстаўляе нашы інтарэсы, і ёсць разуменне, што мне рабіць, акрамя таго, як выходзіць на вуліцу. Вось сход над гэтым працуе. Я хотел тогда добавить. То есть у нас получается, что действительно есть 3 уровня диалога. Это диалог внутри схода, затем диалог внутри общества, консолидация общества,
И я думаю, что только когда мы сможем как-то общество консолидировать, наверное, может настать какой-то этап диалога с властью. Это если мы говорим о политическом диалоге. А если мы говорим о диалоге практическом, да, то, как я уже сказал, любое дело, любой вопрос, которым занимается сход, он имеет своим продолжением диалог с различными с представителями власти различного уровня. Рассматриваем вопрос где-то на местах, на районах. Выход делегата, не обязательно схода, на уровне местной власти. Вопрос области областной, вопрос какой-то конкретного министерства. То есть диалог – это любой вопрос имеет своим продолжением диалога и является элементом вот этого диалога многослойного, многоуровня. Ну, а дальше то, что мы говорим, собственно, подразумевая посом диалог политический, вот это, я думаю, уже будет такая стадия все-таки больше финальная. Не прочитаю ник, так уже шифруются, понаписывают, не разберешься. Каждая инициатива, даже несмотря на то, что она не признается властями, вынуждает эти самые так называемые власти реагировать, допуская ошибки. И я вот тут до вас, спадар Игорь, як человека системы, хай, як кажа Азаронак, і переобувся, вельмі хутка, але тым не менш вы ведаеце, як працуе гэтая сістэма, што там за людзі зараз знаходзяцца, як яны прымаюць гэтыя рашэнні. Як вы думаеце, от сённяшняя гэтая так называемая ўлада, яна хоць нейкім чынам прыслухаецца да меркавання людзей, будь то дэлегаты схода, будь то нейкае вот рашэнне, потым, вот як кажаце, другі этап, калі вот грамадства да нейкай такой ідэі прыйдзе, і вось яна с этой ідэі прыйшла да так званай улады. Яна вот здольна сёння пачуць? Знаете, я думаю, нас услышат. Если уж обо мне вспомнили в визуальном плане, хотя по ряду причин, не потому что я стал мягким, белым, пушистым, недели 3 меня не было не слышно, не видно, то когда мы, я имею в виду личность, внимание со стороны господина Азаренка, да, конечно, есть те, кто это слышит, кто это изучает, потому что есть вещи, которые направлены вовне. Это внешняя пропаганда, хотя я много раз говорил, что здесь власть увлекается и сама себя очень часто убаюкивала, то есть вещи, которые на внешнее, она начинает им самим верить. А есть то, что называется реальная ситуация. И, конечно, эти вещи будет кому слышать. Но на худой конец пусть нас первый услышит контора глубокого бурения. Ну а дальше уже из-под земли как бы аналитический уровень начнет подниматься, это про КГБ родное наше белорусское, да, ну а дальше уже как-то аналитический уровень начнет подниматься на более высокую ступень. Поэтому, конечно, за общественным полем, за ситуацию, конечно, следят. Следят, может, не для того, чтобы услышать, а для того, чтобы на корню пресечь, но не слышать, не смотреть не могут и реагировать не могут. А власть у нас, хотя и достаточно несговорчивая, но и есть свои вещи, которые не убедишь. Но есть как бы другой момент. На самом деле это не значит, что у меня есть некие надежды. Я просто фиксирую. На самом деле, как политик, нынешний хозяин Дворца независимости, он больше тактик, чем он стратег. Он просыпается, смотрит, что диктует сегодняшний день. Другое дело, что те реакции, которые у него на сегодняшний день, мы их считаем неадекватные. Да? Но элемент того, что вот эта оценка, она меняется от конкретной ситуации, от ситуации дня, это так. Поэтому всегда есть шанс, что в какой-то ситуации будет, как бы сказать, не сильно цинично, дешевле не гнобить, а дешевле хоть с кем-то, через кого-то говорить. Ну, ён не адзін, і таксама вельмі важна, мне падаецца, гэта разумець, што мы ж можам апынуцца ў вельмі розных сітуацыях, якія могуць быць цалкам непрадказальныя, так? Да. І трэба да іх быць сёння гатовымі, і сёння да іх, дарэчы, рыхтавацца. Ён не адзіны, і ты запытваеш, ці ўлада слухае,
яна зразумела слухае і напрыклад все ж таки вось мы с тобой Зміцер давно ў гэтым всім варымся. Я мог сказать, што сёння ўлада слухае як ніколі беларускае грамадства. Іншае пытанне, што сапраўды ейныя рэакцыі на тое, што яна чуе, да, і не можа ігнараваць, яны нам не падабаюцца, бо гэта рэакцыі адмоўныя. Але я памятаю сітуацыі, калі ўлада просто была настолькі моцная, што могла просто не чуць, то бок просто ігнараваць, быццам бы нічога не кажам. Сёння яна чуе ўсіх. Я пакуль што лічыць, што адмоўнымі рэакцыямі яна можа зрабіць больш і захавацца больш, але гэта мяняецца і будзе мяняцца пакрыху. Мы бачым, што все ж таки, напрыклад, больш і больш чыноўнікаў разумеюць, што тое, што яны лічылі, будзе насамрэч працягвацца 1 месяц ці 2, і нейкая экстранная сітуацыя становіцца правіламі жыцця. І у гэтай сітуацыі, ведаеце, адна справа перажыць 2 месяцы, а другая справа ўжо быць чыноўнікам у такой сістэме. Гэта розныя рэчы. Таму я думаю, што сапраўды, як я кажу, важна трымаць дзверы адчыненымі і пры гэтым дэманстраваць, што ёсць бок, з якім можна перамаўляцца. А для гэтага патрэбна кансалідаванае грамадства. Можа быць, у мяне не зусім такое правільнае ўражанне, але вось я гляжу на дзеянні розных ініцыятыў, структур, скажем, калі вот в офісе Ціхановскай прапрацоўваюць там нейкія падзаконныя акты да выбарчага заканадаўства, што калі трэба будзе правесці выбары, вот у нас готова. Над Канстытуцыяй працуюць, што калі трэба будзе новая Конституция все-таки принять, не садиться нечто придумлять, а готовое. Так и сход то же самое. Это такая задел на будущее, каб люди могли, калі будзе такая сапраўды магчымасць, сказать, вот, а мы ўжо тут умеем, ведаем, як прайшлі вот гэтую навуку, як нам абіраць сапраўды, як працаваць абраным. Сход – это инструмент поддержания гражданской активности и не обязательно политической в нынешнем этапе. Поэтому сход – это настоящее, а потом будущее. Сапраўды, я таксама лічу, што сход – гэта магчымасць і сёння, і зараз рабіць, і арыентаваны ўсё ж такі на людзей, якія тут і цяпер спрабуюць знайсці месца ў гэтым руху за перамены, а не толькі чакаць. Але, безумоўна, як мы ўжо казалі сёння, і тыя практыкі назапашваюцца, яны будуць вельмі карыснымі і ў будучым, бо глядзі. Вось, напрыклад, у нас наперадзе мясцовыя выбары, так? Яны ўсё роўна пройдуць. Але што гэта азначае? Гэта азначае, што патрэбна як мінімум 3500 чалавек, якія з'яўляюцца мясцовымі лідарамі. Адкуль яны з'явяцца? Яны не з'явяцца з падзаконнага акта, да? Іх не трэба, немагчыма прызначыць. Яны павінны мець нейкі досвед, яны павінны мець нейкія кампаніі, нейкую павагу на месцах. І вось сход на гэта арыентаваны. Бо вось гэты 151 дэлегат, гэта ўжо такія людзі ў тым ліку, так? А будзе больш. Таму так мы працуем на тое, што ёсць сёння. Нарэшце, я зразумеў. Сход – это школа падрыхтоўкі будучых дэпутатаў мясцовых саветаў. Калі гэта будзе так, я буду лічыць гэта вельмі добрым. Сапраўды. Калі у нас з'явіцца 3500 лідараў на месцах, лічыце, што мы перамаглі. На данном этапе. Дзякуй вялікі. Ігор Ляшчэня, дыпламат, старшыня сходу народных дэлегатаў, Андрей Дмитрыеў, дэлегат сходу, лідар «Гавары праўду». Дзякуй вялікі. Спасибо. Для вас у сумесным праекце Еврорадыё і Е-прамовы.